Ну, паглядзіце, ці будзе для нас прывабная тая Беларусь, дзе ўсе размаўляюць па-беларуску, але будуць забіваць, будуць хлусіць, будуць гвалціць, будуць, значыць, красці. Ну, навошта тады? В чым тады сэнс? А вот калі мы будзем імкнуцца да маральных ідэалаў, калі мы будзем імкнуцца да найвышэйшага, найчысцейшага, што толькі ёсць у свеце, а нават не веруючы скажуць, ну, Иисус Христос. Да. Нават калі не веруць у тое, што это Бог, ну, это моральный ориентир, это моральный идеал. Дык вось Иисус Христос, які размаўляе па-беларуску, это і ёсць наша нацыянальная ідэя. Чалавек Иисус Христос і Бог Иисус Христос в адной асобе. Вот ён дае сэнс і святло існавання беларускай нацыі. Данесці гэта, ну, я ведаю, што это пакліканне майго жыцця. Яно пераламляецца ў палітыцы, яно пераламляецца ў культуры, яно пераламляецца ў свядомасці, ў ментальнасці. І, ну, можна колькі заўгодна, так сказаць, упірацца ў там нейкія палітычныя інструменты, альбо толькі і выключна культурніцкі, альбо толькі і выключна ў, там, я не ведаю, рынкавыя, якія заўгодна. Нам ніяк не абысці таго, што ёсць у сэрцы.